У наш няпросты час, пасля пералому стагоддзяў, калі інфармацыя віруе і губляецца, ёсць шанец страціць жывую гісторыю свайго гораду. Дзеля гэтага, каб забяспечыць жыццё бясцэнным звесткам аб любімай гародні, наша каманда расследавальнікаў прыняла рашэнне фіксаваць сваю працу. Мы аддаем глыбокую пашану нашым папярэднікам, гісторыкам, краязнаўцам, навукоўцам. Асаблівую падзяку выказваем Андрэю Павачу, Францішаку Хлусу і Марціну Юру, а таксама прафесару Алесю Краўцэвічу і антыквару Янку Лялевічу. Гістарычна-дэтэктыўнае агенцтва «Юрыдыка».